новое соглашение с ЕС будет у Беларуси? Я убежден, что будет, и убежден, что это будет раньше, чем позже, и мы с нашими европейскими партнерами работаем над этим. А что перешкоджає заключенню этого погоднення? Нічого не перешкоджає, треба рухатися поступово. Я думаю, що ми обов'язково треба робити ті кроки, які ми кожен з боків повинен зробити. Розуміння того, що необхідно заключити це погоднення, мені подається, є. Ядерная бяспека, вось Астравецкая АЭС, это таксама адзін з прыярытэтаў Еўрапейскага саюзу ў перамовах з Беларусю. Ці супрацоўнічаце вы з Еўрапейскім саюзам, як яны глядзяць на Астравецкую АЭС? Глядяць по-рознаму, але мы супрацоўнічаем з еўрапейскім звязам, і мы адкрытыя да супрацоўніцтва. Больш таго, мы маглі не праводзіць стрэс-тэсты, які мы правялі, таму што гэта патрабаванне еўрапейскай камісіі, але мы правялі іх, тому що самі вирішили гэта зрабіць. І зараз мы працуем над правядзеннем агляду, аналіза гэтых стресс-тестаў. Меморандум по приоритетам партнерства на 18 года. Конечно, будем обсуждать с партнерами. А што ў гэтых, вось казалі, што там 4 галіны, што сярод іх?